Купалавец, ты прыйдзі са мной сустрэцца, моладзь слаўная зямлі, ад чулівых струнаў сэрца песню чыстую пралі. Узлятай, як вольны вецер, думы мары акрыляй. На вялікім белым свеце шчасця долі не губляй. Смелай будзь, імкні наперад, крок за крокам спасцігай. Шлях складаны цераз вернасць, да радзімы, нібы ў рай. Ты прыйдзі, каб зноў настала свята ў доме, дзе заўжды дух Купалы, сам Купала ёсць і будзе праз гады. Завітаю час завейны, добрым госцем дарагім. Тут адчуй спакой сямейны і як дар маю прымі. Песню лётную, высокі, малады ёй голас дай, каб імкнулася ў аблокі гарадзенскі славіць край. Педагог — святая справа, то жыццё ёй прысвяціў, той рукой стаў Богу правай, многім сэрцы прысвяціў. Вось ідзеш знаёмай сцежкай кожны дзень, а ведай, тут на вуліцы Ажэшкі самы першы інстытут. Для настаўнікаў з'явіўся у яшчэ 40-вым, даваенным адчыніўся 7 выкладчыкаў у ім, 100 студэнтаў, нават болей, каб не знішчыла вайна, колькі стратаў, колькі болю, абарвалася струна. Ні за кніжкі, ні за парты навучэнцам выпаў шлях, а ў салдаты на вялікі бой і жах. Толькі дух народны, сіла не далі сябе скарыць. Вораг здаўся, краю мілы, з весняй музыкай крыніц. Ажывае, аднаўляе урачысты міру гімн. Інстытут зноў адчыняе дзверы вучням дарагім. І купалаўскім завецца кожны педагог, хто прыйшоў на покліч сэрца, тут знайсці заўсёды мог свой прадмет і накірунак, што каму бліжэй, лягчэй. Ёсць фізмат, літаратурны, гістарычны, а яшчэ моў замежных і хімбія, і завочны факультэт. Педагогі маладыя, захавайце свой імпэт. Творчы, светлы бы камета, зможам разам утрымаць званне універсітэта і з надзеяю прымаць. Выхаванцаў зноў увосень, развівацца і сталець, каб у 88-м стаць купалаўскім, займець. Гэта зорнае, як неба, гэта слаўнае імя. Нам яго трымацца трэба. Мы, купалаўцы, сям'я. Разам блізкія па духу, моладзь слаўнай зямлі. І свайго не спынім руху. У 21-е прыйшлі. У стагоддзі, дзе так многа раскрываецца шляхоў. І да новай перамогі, да адкрыццяў, да высноў. З яркай творчасцю без межаў, у палёце вольных дум. І 4 ўжо каледжы пад апекай ГРДУ. Якасць — ключ да перамогі. І навукі дактары, і дацэнты, педагогі, ведаў шчодрыя дары, прысвячаць студэнтам рады, справу годную тварыць і адзнакаю ўрада ушанованымі быць. Хай звініць, ліецца, уецца песняй дзіўнай стужка дзён. Пакладзі далонь да сэрца і пачуеш струнаў звон. І сустрэчай з прэзідэнтам залатым асеннім днём для выдатнікаў студэнтаў усіх вышэйшых устаноў. У святочнай нашай зале з хваляваннем, з цёплынёй прэзідэнта мы віталі усёй купалаўскай сям'ёй. А пясняр падыме вока, угору гляне на цябе. Ты ляці высока і захоўвай у сабе слова роднае, жывое,
вернасці нясі вянец і гарачай любові ведай, ты купалавец.